Вітаю, сябры. Напішыце, калі хтосьці ёсць ужо. Бо я гатовы, чакаю толькі на вас. Так, ну, па меншай меры адзін чалавек ёсць. Вітаю, Літвін. Таму можам пачынаць. Уся. Вітаю, Макін. Так. Так, мы уже записываліся. Тут нам нічога не патрэбна. Але пакуль чакаем людзей, можа, трошки прыбяру у інвентары. Каб не было. Каб не займала шмат места. Ведамі, вітаю. Мы таксама вярнуліся. І няхай будзе, не. Няхай будзе як мага больш месца. Перад тым, як ісці да кракадзілы. І што? Баба з намі не пойдзе, бо яна ведае, што нас тут чакае. Ці ідзе? Ідзе, вы паглядзіце. Ага, крамбамбуля, вітаю. Раней цябе не было, таму вітаю першы раз. А можна? Можна? Пайсці? А, добра. Збягаць не будзем. Конечно, не зрабіў, калі я не даў рады напісаць інфармацыю пад стрымам, якая там суполка ў кантакце. Ба, у працоўны тыдзень штосьці з гэтым зраблю, бо часу будзе значна больш, а стымаваць не планую. І, канешне, вось зараз яна з намі не пойдзе. Może być. Holy shit! Короче, кажется, что их хотят. Chyba крокодил з Леоном з гэтай часткі бегае. Chew on that, you overgrown son of a bitch. Каментары ў гэтага Леона, як у Чалавека-паука з серыяла з 92-го года. Leon, up here. What the hell was? Just get up here.
Як яна там прайшла і чаму мы мусілі скакаць у гэтае гаўно? Логікай гульня не. Can't say I didn't warn you. You said the virus That's turned not bad. people into monsters, not reptiles. Fair point. I'm just impressed you made it in one piece. Так, для тых, хто прасіў перакладаць, яна казала, што вірус ператварае людзей у зомбі, калі дакладней, папросту у пачвар. Але ён адказаў, што гэта была рэптылія. So let me get this straight. Umbrella sells monsters like that to who? Our military? Somebody else's? They don't sell the monsters. They sell the viruses that make them. And Annette is who makes the viruses. Scary as that alligator was, Annette is far more dangerous. Umbrella гандлює вірусом. Якая несподянка. Ну, хіба до станції ми ще вернемся. Ну. Ну что, я на идете, да? Ага, They really кат-сцена. Identify yourself. Annette Birkin. She's who we're looking for? Not much time. Need to dispose of it. We're here for the G virus. That's not gonna happen. I'm warning you, Doctor. Oh, yeah? Hey! Stop! Ну, You'll який never get the G-virus! джентльмен. Наполеон. Didn't expect that from a scientist. Leon, Forget about me. Just go. Stop her before she gets away. I'm right outside the facility, in pursuit of Annette. If it's not on her, it must be in the nest. Once it's in hand, I'll call for extraction. Коментувати його, яе вигляд я не буду. You Ага, can run, Annette, but you can't hide. а зараз ми гуляємо за... Добре. Увогуле цікаво, што агент ФБР не спадзявалася на пісталет у доктара з сакрэтнай лабараторыі. It's secret Добре. weapon time. Прилада, кап. Узламывать электронику. Ха-ха, хіба нельга. Ня. Сюди. Добре, куди далей? Ага.
Зрозуміло. Candy from a baby. Ну гэта хіба не нір аўтомата, таму нічога гэткага не будзе. Ой, я адразу магну? Я пытаюся, бо у Леона нават магнум не заўсёды забівае з першага стралу ў галаву. Хтосьці пытае, каб яму замянілі картку. Угу. Знову. А. Тут есть сходы. А там есть зомби. Окей. Ну, добрая есть зброя. Нельга. Добра, я ведаю, што напэўна гэты зомбі мусіць устаць, як заўсёды. Але ўсё роўно напружаўся. Добра. Вельмі дынамічная секцыя. Там бяжым. Ось, а зараз не з першай справи. Добре. О, граната. Ён хіба таксама ўстане яшчэ. Не сюды. Got you now.
Always been good at running, Annette. Give you that. Добре. Щось мені здається, що буде наступний бос. Persistent bastard, aren't you? Добре, як? І що далі? Ну, добре. Добре, але що треба зробити? Бо я не бачу нічого. Окей. Не буде. Окей. Бля, що це нема чим? Ну як? Окей. Де ж ти був? Що ще треба було зламати? Гульня пропонує понизити уровень тяжкості. Не гульня. Дякую, все добре. Поза тим, що зараз увесь гэты Тіамаль увесь. Зараз поглядім, адкуль пачнем. Адсюль. Ну, не дрэнна. Угу. Зараз поглядим, што будзе, калі адключу. Ну что? Идешь, дядька. Уже треба неяк гэта отключить. Чекайте. Але гэта адключае ці не? Не адключае ли? Зараз поглядзім. Бо хіба тым дзвярам не хапала энергіі?
Просто тое, што быў уключаны ліфт. Так, канешне, ён выключаны. Марнаванне патронаў, але можа атрымаецца адключыць гэты, не ведаю, трансфарматор, калі мы будзем ужо на другім паверсе. Got you now. Ну, я нават не ведаю. Always been good at running, Annette. Give you that. Ну што, хіба трэба спрабаваць рабіць тое самае? Persistent bastard, aren't you? Добре. Не треба було нічого робити. Добре. Атрымалось. Так ці. О, так ці інакш. Хіба адразу трэба глядзець, дзе ўсе гэтыя правады. О, яшчэ такая самая головоломка. Але добра, што гэтага няма. Дядькі. Не вельмі прыемныя дзверы, але паглядзім, што ў іх.
Бо гэта мусіць быць. Мгм. Ну, конечно. Bravo. Gonna burn me alive now. You'll never get your filthy hands on the G. I'm not the only one after it. You realize that? And you won't die alone. Окей. Ось ёсць хвіліна, каб шыць гэтую галаваломку. Скардзіцца, што мала экшана, так? Хіба не варта было гэта рабіць? А, так было трэба. Я разумею, але ўжо не дам рады, не хватит часу. Не. Давай, тетка. Бачили, кольки не хапіло? А я бачив. Я адразу чомусь падумаў, што мусіць быць адразу 3 гэтыя трансфарматары запалены ў жоўты колер. Добра. Паглядзім, як атрымаецца за другім разам, бо зараз вядома, што трэба рабіць. Як усё гэта выглядае. Bravo. Gonna burn me alive now. You'll never get your filthy hands on the G. I'm not the only one after it. You realize that? Все, я готова. And you won't die alone. Полхвилини. That bitch knows what she's doing. Yeah. Добре. Паглядзім гэты бранзалет. Ну, хіба гэта папросту ключваць да гэтых дзвярэй, якія зараз актыўныя. Your ID is authorized until October 1st. Please return before this date. Not gonna happen. До 1 кастрычніка мусім вярнуцца. А? І што там? Не, хіба трэба спачатку наведаць гэты тупік. У якім нічога няма. Окей. Добре. Не ведаю, ці робіць гэта. Нешта ці не робіць, але...
бачу, тому здається, мені не буде. А, ті може буде. Enough with this cat and mouse game. The game is over. You lost. Tell me, is your husband still alive? Or did you kill him so you could take credit for G? Interesting theory. You don't cooperate, I'll get a sample from the nest. Over my dead body. Хо-хо-хо-хо-хо. Хіба не треба Where's Leon? витягувати. Зараз тобі допоможу, чорний дядько. Ага, згубив свою сябровку. Ada? Damn it. Ada? Where are you? Ага. І як зараз? Хіба варто записатися? Не видите, записалося автоматично, але ризикувати не буду. Добре. Хіба та сама локація з іншого боку? Зараз поглядім на мапу. Ну, трошки може і так. Але коли тут есть эта машинка, то вже будем на том самом месте. Не-не-не-не. Знову до крокодила хіба треба ускочить. Ну, екшен. That's a pleasant smell. Угу. Починаються пазли. Окей. І куди йти? Наліво чи направо? Нехай буде наліво. О, добре. Хоч і тупик, але... Патрони.
Буде страшно? Ні, хіба не буде. Окей, кассета. Ах ты ж. Вось калі гэтыя хлопцы ў шлемах будуць уставаць, будзе жорстка. Бо хіба хэдшоты ім увогуле нічога рабіць не будуць. Мы, конечно, яшчэ даведаемся, але спадзяюся, як мага пазней. Зараз. Ну, конечно. Усюди зачинено. Але мне здаецца, што гэта трэба зрабіць пазней. Змарнаваў гранату. Ну, можа, двоих забирать. Давай, давай, давай. Як ты выжыў? Вось растлумач мне, як ён выжыў? Канешне, закрыта. О, нож. І адразу трэба узяць яго замест гранат, каб не марнаваць. Так. Или докладнее отсутность физики. Отсутствует базовой логики. Я не хотел. Навошта? А, гэта самы пачатак? Ці гэта іншае месца? Хіба іншае, бо... Так, іншае. Але навошта... Я падыходзіў да гэтага краю. Не вернуцца можна. Хтось ходить. Ходить.
Куди? Нема куди. Тікали так. Але хіба він помер? О, помер. Нават нож можна забрати. Тут тікати не було куди, бо... Отсюль ми прийшли. Тут кроти. І тут заблокована стежка. О. І гэта нават не босс. Бо босс быў значна нуднейшы. Таю, где я? Ага. Добре. Cable car. Interesting. Не. Да. Больше вариантов нема. Добре. Where'd she go? Нейкія скаргі ад працаўнікоў Амбрэллы? Не. Скакаць яшчэ рано. Добра, як заўсёды ў такіх гульнях пытанне. Ці можна падабраць гэты код? Ці цікава гэта будзе ўвогуле аглядаць? Не, хіба не варта. Зноў гэты дзядзька будзе. Тыран. I don't like the sound of that. Мне таксама не падабаецца. Палявонушка. Ada, Ратуй, ратуй бабу. I'm coming, Ada. Мапа. Окей. Шмат где не былі. Цікава, што было там, адкуль я зваліўся. О, записаться. Некий памфлет. Добра, гэта нам не патрэбна. Паглядзім касету.
Ага. Гэта хіба першы босс? І ага. Так. І можа нават муж гэтай, The virus. як Helping those яе там, rats Анетты. spread it. Добра. Добра, а тыя дзверы? Таксама закрытыя, так? Гэта нават і не дзверы. Зараз нам трэба некалькі гэтых электрычных свечак. Ага, яны яшчэ азначаны шахматнымі фігурамі. Невядома, невядома. Ах, невядома, невядома. І нічога не адбылося. Ага, і падказка, дзе рэшта фігур. Окей. Зразумела. Трэба знайсці ўсе гэтыя свечкі. Ага. Куды ісці, добра. Пакуль што ў гэтым напрамку. Добра, што адкрыта. Сейф. Добра. Турбаваць яго не будзем. Мы тут былі, але з іншага боку. Знізу. І за кратамі. Добра. А зараз назад, бо у нас няма яшчэ гэтай часткі. Зашмат гэтай травы. Направда мусіць нешта здарыцца. Вось і гэтая прылада. Окей. ID wristband required for cable call entry.
Угу. Код быў напісаны на бакавіне таго сейфа. Нават варта вярцець не толькі прадметы з інвентара, але і прадметы у гэтым жыцці. І калі я падыйду, там устане гэта зомбі. 12:08. Гэта да чаго так, да стрэльбы. Окей. Не устаў. Хіба стаміўся. Добре. Окей. Хіба ўсё гэта будзе затручваць, так? Вось для гэтага нам даюць блакітную траву. Ключ. А да чаго гэта ключ? Не. Леон. Не трэба. Ага, я нават ведаю, дзе мы. Тут мы пачыналі наша падарожжа па гэтай каналізацыі. Добра. Ідзем да гэтага гаўна. What the hell was that? А якая разница, што гэта? Галоўнае пытанне, дзе гэта? Oh my god, this is getting worse. Ці варта туди ісці? Хіба не. Знову гэта. Добра. Гэта... Ага, у яго... Воку. Калі ў яго ёсць вока, біцца з ім значна латвей. Але...
Пуля мало не засталась. Можно правду. Удар будет чекать. Може і не. Кого-нибудь не міняйте і гульню, бо я навіть нічого не кажу під час марнування патронів. І хіба зробити громче себе я вже не можу. Так? Ці можу зробити гульню криху тишей? Окей. Сподіваюся, зараз буде лепей. Ну так, 3 штуки. Можна от більше. Добре. Поспробуємо зараз. Але зараз нічого громкого в гульні не робиться, тому може, а ніякої різниці не буде. Ага. Сховали эту червоную траву. Але так, я зробив гульню тишей, а себе криху громчей. Тому. Ну не. Добре. Зараз гэту зброю мы не атрымаем. Угу. І як? Добре. Угу. У нас что? Яшчэ одна частка. І гэта хіба быў. О! Пужають. Не. Добре, але туди нам уже не треба. Треба неяк... Ага, ведаю. Сюди вось гэта. Ужо скончились, погляди. 3, 3, 1. Я буду загружать гульню, коли буде вельми тяжко. Без патронов. Добре. Хіба? Ага. А ключа сюди у нас нема, конечно. Добре.
І што, вяртацца будзем праз вось гэта? Ой, як мне гэта не падабаецца. Добра, паглядзім. Можа, яны зніклі. Канешне, яны зніклі, так. 200 разоў. І зараз будзе магчымасць праверыць, як з громкасцю, як мяне чуць, як гульню чуць. І хіба тут будзе тупік, так? Ну, канешне, канешне. Яшчэ гэта ідзе. Ёсць у мяне. Так. Синяя трава ёсць. Зеленая трава так само. Вот так, прыгажуны. Ну як? Яго тут не было. Змарнаваў траву, каб убраць затруть. Отручу. Куди зараз? Так, тут мы были. Так. Тут у нас что? Ага. Некий рычаг, але спочатку треба недзе записаться, бо со скрині синю траву. Конечно. Угу. Добра, поглядим. Типа поспею добегчы, да. Тут хіба так. Досить близко. Давай. Давай уже беги, не ленися. Не. Зробим так. Ось так. І обов'язково записатися. Повертатися. Гэта PS4. Зараз запишется гульня. Ну, ну вось. Так, ты записалася гульня? Записалася, добре. Можем так зробити тут.
Трэба яшчэ будзе паглядзець, як гэтыя шахматныя фігуры называюцца на ангельскай, бо Rook and Knight. Окей. Гэта конь. Окей. Same wall. Значыць, ну няхай будзе. Тут гэты. І тут. Гэты. Все адно потым будзем рашаць гэтую галаломку, пакуль у нас апошняй часткі няма, каб не марнаваць месца ў інвентары. Так, а чаго ты? Добра. Пороху у нас няма, канешне. Ну добра. Паспрабуем прайсці далей. Нам хіба вось так, вось сюды. Толькі прашу без гэтых. Вось без гэтых, так. Уже патронов нема, каб их забивать. Давай, давай, давай. Гэта ўстане. Абавязкова. Ага. І гэта аж на паліцэйскую станцыю трэба аднесці. Добра. Значыць, гэта адказ на маё пытанне, ці будзе яшчэ магчымасць. Вось. Пра гэтую чацвёртую сумку была гаворка, ці пра якую, бо калі яшчэ ёсць на станцыі, то гэта вельмі выдатна. Не-не-не. Чалавек ты мой чалавек. Ага. Яны зараз прапануюць, каб я вяртаўся праз гэтую пачвару. Не, дзякую. Порох. Нічога. Ого. А, гэта магнум, так? Не. Добра. Але ўсё адно добра. Хоць нейкія. Ого. Нейкія сакрэты. Нічога. Ага. Добра. Гэта хіба пароль для таго замка, які быў недзе далей. Добра. Трэба яшчэ
Добра. Можа, праз гэты мост хадзіць і не трэба? Бо ключ у нас быў выключаны для гэтых дзвярэй. Але вось гэта забярэм. Наверх ці ўніз? Наверх. Не ведаю, ці добра гэта? Але тут мы яшчэ не былі, а вось і магнум. Але глядзіце, гэты ключ яшчэ не... Хіба варта было заглянуць у той пакой. Ну, мне чамусьці выдалось, што гэты ключ выключна ад гэтага трітмент, штосьці там. Трітмент фасіліці, так. А калі і не, то можа і тыя дзверы адкрое. Будзе жудасна, калі гэты ключ адкрывае те дзверы, за якімі была зброя. А, не. Усё, добра. Не адкрывае. Ох. Зараз можем бегчы. Куды бежалі? Увогуле засталося не так шмат часу, таму калі дойдзем да машынкі для запісу гульні, будзем заканчваць. Але ведаючы маё... Ага. Ведаючы маё шчасце, гэта будзе не скора, але я зараз ведаю, дзе мы. У самым пачатку. Неверагодна. І як далей ісці? І галоўнае, куды? Ці направду трэба вяртацца праз гэтых пачвар? Ну, праз адну. Ці як? Як гэта лепей зрабіць? Добра, раз ніхто не піша, будзем вяртацца. Бо галоўная місія зараз адкрыць тыя дзверы шахматнымі фігурамі. Але гэта немагчыма. Добра. Калі я праз гэта загіну, будзе жудасна, бо прахадзіць прыйдзецца хіба паўгадзіны гульні. Так, ведаю, што трэба экшн. Вось вам экшн.
кроўю і кішкамі. Ага, і ножика няма, і гранат няма. І екшну няма, бо пачварана дзесьці ходзіць. Хо-хо-хо. Але атрымалася лепей, чым я спадзяваўся. Значна лепей. Адразу запішемся. Хіба наступным разам трэба будзе пайсці вось менавіта ў тым напрамку, дзе адкуль мы прыйшлі зараз. Бо ў нас ёсць плёнка, якую можна паглядзець на станцыі. Так, добра. Рук і Найт на адной сцяне, а Бішоп і Каралева не побач. Ага. І Каралева з рукам былі на процілеглых. Так, добраноч. Мы таксама Come on. скоро завершаем. Окей. Хіба направду трэба глядзець пераклад. Добра, рук. Гэта... Не ведаю, як па-беларуску, але па-руску гэта ладдзя. Найт гэта конь. Далей. Каралева. Як яна выглядае? Яна выглядае, як разумею. Давай. Бішоп гэта слон. А рук і Каралева. Ага. Напроціў адзін аднаго напрамую, таму добра. Так, гэта... Дайце паглядзець. Гэта Каралева. Ага, трэба паглядзець, каб яны... Пачынаю ненавідзець гэту гульню. Бішоп. Волі не можа быць. Гэта будзе рук. Не, гэта пешка. Добра. Добра, добра, добра. Гэта рук. А гэта кароль. А гэта Найт. Добра. Найт і рук на адной сцяне. І хіба рук ось тут. Як там яшчэ? Ага. Так, Літвін, бывай. Можа, у запісу паглядзіш потым. А Уэнсам
Ну, пакуль што не ведаю, бо трэба будзе набываць гульню, у якой гуляецца у чацвёра. Таму будуць патрэбныя яшчэ людзі. 3 чалавекі. Аднаму гуляць неяк хіба будзе сумна. Е-е-е. Атрымалась. Okay, Добра. almost there, Ada. Але Эйду будзем ратаваць ужо наступным разам, таму што сёння ўжо прыйшоў час развітацца. Запішемся і будзем заканчваць стрым. Спадзяюся сустрэцца з вами ў наступную суботу, як вы папрасілі, о 8 гадзіне. Няма за што. Вам дзякуй за агляданне. Усім дабранач, да пабачэння ў наступным стрыме і бывайце!